Нідзе такога няма. Мозырь — это маленькая Швейцария. У паветры нафтай пахне. Добро пожаловать. Гэта унікальнае месца. Бренд республікі. Я чакаў менш, і гэта просто отстой. Гэта такая бутафорыя. Я як быццам бы у піўным замку. Я хочу сюды вернуться. Не сядзі, не сядзі дома, тут усё табе вядома. Въезжаем через мост, вы только не гоните. Посмотрите налево, да и справа Припяти. Можна прыпыначак дзесьці ў кусціках зрабіць. Вось чым раней, тым лепей. После моста площадь Примостовая. Там просто зараз такое пачалі вырубаць, конечно. Это не годная музыка. Где стоит Опа! Оля! А што за прыгажосць? А што за плод? А куды мы прыехалі? А мы прыехалі у цудоўны горад з самым даўгім мастом на свеце, ну, прынамсі, у Беларусі. Вось рукой падаць, і будзе горад, дзе нафта у паветры нафтай пахне. Не то, што там пахне, а адчуваецца на ў паветры. А тут ёсць сувязь хаця бы? Тут ёсць і сувязь, тут самыя гарызантальныя і вертыкальныя сувязі існуюць. Гэта Мазыр, гэта адсюль пайшлі беларусы, разумееце? Зараз я табе пайду раскажу пра самы доўгі, самы прыгожы і самы маставы мост з усіх мастоў. Цікавы факт пра масты. Адзін мост спалучае паміж сабой роўна дзве часткі сушы. Незвычайна пачынаць знаёмства з горада з пляжа. Такога ў мяне ў жыцці яшчэ не было. Звычайна вакзал, аўтавакзал, аэрапорт бывала. Отстой. Я не Езус. Я думаю, я пойду по воде. Кукурузку бы зараз. Я разумею так, што гэта адзін з асноўных такіх культурных месцаў гэтага горада. Тут менавіта мясцілася апошняе тысячагоддзе, можна сказаць, мясцілася гарадзішча Мазыра. І стаяў замак, дзедзінец, які быў разбураны там спачатку Радзівілам, потым рускімі, і ён разбураўся. І зараз тое, што мы бачым на гары, гэта такая бутафорыя, на мой погляд, не вельмі ўдалая, бо насамрэч замак выглядаў інакш, іншая была архітэктура і іншы, ну, і ён быў большы па памерах. Ага. Дзяўчаты, падкажыце нам, калі ласка, куды можна схадзіць вечарам у Мазыры? Смотря какая направленность вас Ну, у нас интересует. культурніцкая такая, свабодная. Сходите в гістарычную частку нашего города. Калі чалавек гаворыць па-беларуску, значыць, яго адразу трэба ці ў бібліятэку адправіць, ці яго трэба адправіць там гістарычную частку. Дзяўчаты, прывітанне. О, а, о! Баяцца хлопцы, якія размаўляюць па-беларуску. Это я, ну-ка. Мяне пазнаюць на вуліцы, на секундочку. Яны дакладна ведаюць, што ў Мазыры адбываецца і куды можна тут схадзіць. Ну-ка, малады чалавек, раскажыце нам, куды можна схадзіць у Мазыры? Мне мои коллеги прапанавалі толькі гэтае месца. Зараз мы даведаемся, што хаваецца за гэтай шыльдай. Піваварны завод. Толькі вараць там зусім не піва, а штосьці іншае. І зараз я вам пакажу. В 1885 году началась работа по выпуску пива. Пиво было отменного качества, об этом свидетельствуют архивные данные. Труд был тяжелый, механизации никакой, отопление было печное, все вручную, все на дровах, все как бы, ну, по тем временам. Дальше начинается история, совместимая, так скажем, с историей нашего государства. Засаливали рыбу, То есть піва тут уже не рабілі. не рабілі. Но это недолго. Но началась война. Война. Морсы, хлебные напитки, безалкогольные напитки, ситро. Спрос очень большой. Когда распался Советский Союз, когда образовалось новое государство Республика Беларусь, что часть предприятий нашли средства, а вот для нас не нашли денег, мы пиво прекратили выпуск. С другой стороны, такая ситуация заставила думать новые Два такие брендовые слабоалкогольные напитка. Медовуха мазырская и збіцень по-мазырски. Это то, что пользуется спросом, то, что нас, как говорится, дает жизнь нам. Кстати, в этом году збіцень по-мазырски, он был в республике как бы установлен как бренд республики. Ну, государство, так сказать, органы приняли такую, так сказать, ну, на основе дегустации, на основе конкурсов, приняли збіцень по-мазырски как бренд республики. Был принят, это большой успех. Вы понимаете, что Был признан не государственным брендом, а как так называемым местным брендом. Накірунак на збіцень і медавуху. Да, мы, скажем так, у нас предприятие маленькое, наш в этом и плюс, потому что мы можем более быть мобильными. Ну, сейчас мы пройдем по производству, я думаю, покажем вам упаковки. Да. На самым версе гэтай гары знаходзіцца такая цікавінка, дзеля якой я гатовы прайсці гэты непросты шлях. Сюды трэба музыку з Рокі, вот это вось Eye of a Tiger. Ну, можа, не на самым версе, але шлях сур'ёзны. Паркур. Нікому невядомыя факты. Менавіта тут здымалі Уладара Пярсцёнак. Паглядзіце, гэта не Новая Зеландія была, гэта быў Мазыр. Набліжаемся да гістарычнай меккі нашага горада, можна сказаць. І яно, бачыце, тут трэба штосьці будзе заплаціць за ўваход. Дзе гэты калодзеж, тут былі ў нас раскопкі. Мы хадзілі з універа, з суседняй гары, спускаліся, і там тут рылі землю да 17 стагоддзя дабіраліся. Ну, асабліва нічога такога не адкапалі. Былі такія шмат такіх чарапкоў з посуду глінянага. Прымушалі іх там збіраць, так адзін да аднаго выкладаць. Але распавядалі, што калі практыка скончыцца, што іх закладваюць в мех і з гары скідаюць. Вось тут вам і речной вакзал, і Ленін. Не, насамрэч вельмі прикольна. Прызнавацца ў каханні, Прыпяць благодатная. Геаграфічны цэнтр горада і адміністрацыйны цэнтр горада не супадаюць. Праз рэльеф гэты цікавы у цэнтры горада знаходзіцца прыватны сектар і вельмі шмат такіх дзікіх мясцінаў, дзе за тыдзень можа не з'явіцца нават чалавека. Каб апынуцца ў дзікіх месцах, не трэба там выязджаць за горад. Ты проста выходзіш на сваім раёне, робіш пару крокаў, і ты ўжо проста у Швейцарыі сапраўднай. Так? Там такія тропачкі. За гэта я вельмі люблю свой горад. Гэта яры, глыбокія катлавіны. Там ідзе такое плато. Раней думаў, што нідзе такога няма, што гэта унікальнае месца. Я сама работала переводчиком с голландцами, когда возили в основном мы их. Это наша замковая гора на площади. Мозырь — это маленькая Швейцария. Маленькая Швейцария, Город да. стоит, да, на 7 холмах. Вот что вы вот такое смачное тут взяли себе? Есть и в KFC. Так это ж не мазырское что-то. А что не мазырское? Не, ну так это зразумела. А что у вас из Мазыра такое классное, куда можно сходить, там поесть, и просто посидеть вечером летним? Нам было. А может что-нибудь сказать такое по-мазырски? Каб вось мы приехали в Минск, и какое-нибудь мазырское слово? Калі ласка. Мазырское слово, калі У ласка. Гомеле есть слово Добро пожаловать. «полёгай». Добро пожаловать. Все, мы тогда идем у Number One, а потом у KFC. Вы сначала с KFC, потом Number Хорошо. One. На курган. На курган. А что там на тым кургане? Там полностью техника военная стоит, там танки, пушки, вообще такое там. Да. Большинство мы ходим в парк. Парк. Да. Будь Беларусь. Насамрэч я спрабавала ваш збіцень, мне прывозілі спецыяльна з Мазыра, і ён вельмі смачны. Вот это вот наш новый цех должен был быть. Мы заменили емкости в том цеху, где сейчас идет производство. Здесь у нас отделение мойки и заправки кек. Вот тоже один из брендов нашего завода — это лестница. Я як быццам бы У піўным замку. Мы сейчас находимся в помещении, где у нас стоят вот емкости, там, где бродятся напитки брожения, про которые я раньше говорил. А вось ззаді за намі гэта квас. Да, это квас. Вышла Масяня. Ну, Масяня — это известный интернет-бренд. И получилось, что это Масяня про Мозырь. Масяня пробовала наш можерский сбитень. Збіцень. Слушай, ну я тебе вообще фанатка сбитня, вкусно, блин. Ништяк вообще пойло. Он производится на основе воды, трав. Мы закупаем травы у фермеров белорусских. Это лапчатка, зверобой, шалфей, меда натурального и с добавлением спирта. Был такой случай, когда нам написали партнеры наших партнеров из Польши с просьбой продать рецепт. Но мы на это, само собой, не пошли, потому что, скажем так, тогда можно было бы на предприятии тоже крест ставить. Экскурсію для нас праводзіў намеснік дырэктара піваварнага завода горада Мазыр Денис Мікалаевіч. Да. Вялікі вам дзякуй. Было вельмі крута і вельмі цікава. По мне, так очень правильно, чтобы белорусы знали интересные места своей республики, и для того, чтобы хорошо провести время, не обязательно ехать куда-то за границу. А вось тут, не адыходзячы ад чана, бо менавіта адразу за плотам варыцца той самы смачны мазырскі напітак, можна пакаштаваць збіцень, медавуху, квас, і мы туды зараз з вами пойдзем. Отец Георгий, раскрыйце, калі ласка, што гэта за храм? Он является кафедральным собором, то есть одним из тех храмов, где свое служение совершает правящий епископ. Я ні разу не сустракаў, але я бачу вось такую шыльду і гады, ну, такія трагічныя для беларускай гісторыі, 1937-38. Што тут адбывалася? Казалось бы, что эта церковь станет местом для единения человека с Господом, но человечество принимает решение создать такую среду, где бы не было места Богу. Очень многие храмы были разрушены, обезглавлены, колокола сбрасывали из церквей. Храм в городе Мозыре, он устоял, но ему была уготована участь гораздо печальнее, наверное, потому что здесь располагалась тюрьма НКВД Полесской области. Ці ведаюць людзі, якія наведваюць храм, гісторыю таго, што было? Более того, это наш долг и обязанность помнить о тех событиях. Крутые лесвіцы. Я ведаю гурт «Рэха» з Андрусём Такіндангам, а вось это «Рэха» я яшчэ не ведаю. Паглядзіце толькі, які адсюда краявід адкрываецца нам. Напэўна, чалавек, які тут працуе званаром, кожны раз натхняецца, калі выходзіць на працу. Это адлюстроўваецца сольнік, я думаю, да. Это крутая лока для фоток. Вау! Возьми эту штуку. 10 мозолей з 10, подраные кеды, шкло у шкарпэтках, але вось такія закидки, это просто пушка. Про. Ну что так, усмехаешься? Я кайфанул, мне супер зайшло. А апошняя заброшка гэта было нешта. Да ўсё было звыш, насамрэч. Мазыр, мне здаецца, это звыш. Я чакаў, вось я прызнаюся, я чакаў менш, і гэта просто пушка. Чакаў менш, атрымаў звыш. Лакацый для фотак у Мазыры бясконцая колькасць. Ну это бусь, я думаю. Это бусь. Это бусь. Бусь.